наступны верш называется ebook from theскай ён э, быў натхнёны адной э, выставай кітайскага мастака яго мяху бі ён он раббігэту выставу канцы 80сятых і сэнс я ў тым што ён стварыў кнігу на 600 старонак якая утрымлівае 4000 иерогліфаў гэтыя иерогліфы вельмі падобныя на традыцыйную кі китайскую в Кі традыцынае кітайскае пісьмо, але гэта ерогліфы кожны ён прыдумаў. Вось я натхнілася гэтай гісторыяй і напісала верш з такой же назвай. Чатыр тысячи няісных іерогліфаў Гісторыя маёй трывогі маўчаннем выразанае па дрэве. Ча тысячи няісных іерогліфаў нсталяцыя моихх сноў музея бяссоння кручуся на белых прассцінах сторонок б'юся мяккія стены вокладак плачу вузел у таймоўнай кашулі 44000 няісных иерогліфуў паэзія гвалту слоўнік надеі колькі б галасоў не вучылі мяне гаварыць застаюся не письменной.